Нягледзячы на шматлікія крытычныя дыскусіі вакол новай рэдакцыі Кодекса аб адукацыі 2021 года, там зафіксавана вельмі прагрэсіўная норма. Так, артыкул 1.4 артыкула 2 казаў нам раней, што дзяржаўная палітыка ў сферы адукацыі, сярод іншых, заснавана на прынцыпе забеспячэння роўнага доступу к атрыманню адукацыі. Але не было ніякіх тлумачэнняў, што маецца на ўвазе пад гэтым роўным доступам. У новай рэдакцыі на месцы гэтага пункта з'явіўся прынцып інклюзіі ў адукацыі, якая забяспечвае роўны доступ к атрыманню адукацыі для ўсіх вучняў з улікам разнастайнасці, асаблівых індывідуальных адукацыйных патрэбаў і індывідуальных магчымасцей кожнага вучня, адоранага, таленавітага, вучня, індывідуальныя патрэбы якога абумоўлены яго жыццёвай сітуацыяй, станам здароўя, іншымі абставінамі. У параўнанні з папярэднім бесцялесным роўным доступам гэта вельмі і вельмі моцная фармулёўка. Яна тлумачыць, што роўны доступ трэба забяспечваць не любым даступным спосабам, а інклюзіўным, а таксама на што варта звярнуць увагу перад тым, як гэты роўны доступ забяспечваць. Гэты пункт падтрымліваецца некаторымі пунктамі ніжэй. Так, пункт 2.2 таго ж артыкула гаворыць, што асноўнымі напрамкамі дзяржаўнай палітыкі ў сферы адукацыі, сярод іншых, з'яўляецца забеспячэнне права на адукацыю цягам усяго жыцця, у адпаведнасці з патрэбамі асобы, адаптыўнасць сістэмы адукацыі да ўзроўня падрыхтоўкі, асаблівасці развіцця здольнасцей і інтарэсаў чалавека. Ізноў, на першы план выведзена асоба і яе інтарэсы, чалавек, яго асаблівасці і магчымасці. Чытаем далей. Пункт 2 артыкула 3, які раней проста казаў пра права грамадзян на бясплатную адукацыю, цяпер гучыць так. Грамадзяне Беларусі маюць права на бясплатную адукацыю незалежна ад полу, расы, узросту, нацыянальнасці, мовы, паходжання, маёмаснага, сацыяльнага і службовага становішча, месца жыхарства, адносін к рэлігіі, перакананняў, прыналежнасці к грамадскім аб'яднанням, а таксама іншых абставін. Узнікае слушнае пытанне. Як існавала наша сістэма адукацыі дагэтуль, калі пра недыскрымінацыю мы загаварылі толькі цяпер? Што здарылася, калі раптам нам спатрэбілася гэтую норму зацвердзіць? І больш складанае пытанне, што зменіцца ў жыцці настаўнікаў і вучняў, як зменяцца канкрэтныя урокі, калі гэтая новая рэдакцыя будзе зацверджана? Практыка беларускай адукацыі паказвае, што змены нарматыўных актаў вельмі рэдка адбіваюцца на тым, што насамрэч адбываецца ў класах. Такім чынам, прапанаваныя праўкі і іх каштоўнасць будуць залежаць ад таго, наколькі якасна яны будуць укараняцца ў адукацыйны працэс, наколькі якасна яны замацуюцца ў гэтым працэсе. Тым не менш, мы лічым гэтыя праўкі карыснымі і вартымі ўвагі. Бо на сённяшні дзень беларуская адукацыя характарызуецца вельмі высокім узроўнем адукацыйнай няроўнасці. І калі мы сапраўды хочам гэта змяніць, то варта ўсім групам і ўсім слаям насельніцтва змяніць свае традыцыйныя ўяўленні пра тое, што мусіць адбывацца ў адукацыі. Цягам гэтага курса мы даведаемся, як адрозніваюцца роўны доступ к атрыманню адукацыі і справядлівы доступ к атрыманню адукацыі, як вывучэнне эканамічнай няроўнасці дапамагае вывучэнню адукацыйнай няроўнасці. Таксама мы даведаемся, якія крыніцы дапамагаюць нам вызначыць, ці з'яўляецца сістэма адукацыі справядлівай. І, нарэшце, як права на адукацыю для адных вучняў ператвараецца ў неадольны бар'ер для іншых.